Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы не перапыняем нашых стрымаў, хаця і вымушаныя былі пакінуць мінскую рэдакцыю. І сёння у нас у гасцях ксёндз пробашч расонскага касцёла Вячеслав Барок, які днямі быў вымушаны з'ехаць з Беларусі, даведаўшыся, што на яго распачалі чарговую адміністрацыйную справу. Прывітанне, спадару Вячеслав. Добрый дзень, прывітанне ўсім. Ці слушна вас дагэтуль называць ксяндзом пробашчам расонскага касцёла? Вось якраз прадстаўляючы вас, я і задумаўся. Найхутчэй, калі ўсё ж такі вы з'ехалі, то не будзе бліжэйшым часам магчымасці праводзіць службы менавіта там? Так, абсалютна слушна. Але разам з тым я надалей пазастаюся пробашчам парафіі ў Расонах, маю гэты статут, вось, таму што мой выезд, які адбыўся ўжо пару дзён таму назад, я выехаў з Беларусі ў панядзелак увечары. Вось, гэты выезд з'яўляецца маёй камандзіроўкай працоўнай. І сёння я, прабываючы ў Польшчы, буду выконваць таксама, адбыўшы карантын, безумоўна, буду выконваць абавязкі таксама святара і буду займацца пастырскай дзейнасцю. Вось, я далей маю пэўны клопат пра расонскую парафію, безумоўна. Вось, дзякуй Богу, сёння ёсць шмат магчымасцяў, тэлефоны, сувязь, дзеля таго, каб гэту сувязь падтрымоўваць, і духоўнае адзінства я маю з парафіяй. І гэты геаграфічны бар'ер не будзе праблемай дзеля таго, каб я мог тое, што абавязкова мушу выконваць, каб я далей выконваў. Дзякаваць Богу, сапраўды, што ёсць магчымасць ўсё ж такі нават у... Ладно, не буду этих пафосных слов, выгнання, давайте все ж таки камандыроўка, камандыроўку захоўваць свой статус, захоўваць сувязь з радзімай і з роднай парафіяй. Калі не сакрэт, у якім вы цяпер горадзе, вернікам з якога горада польска так пашчасціла, што да іх пераехаў цэлы Вячеслав Барок. Вось, і, вы сказалі пастырская дзейнасць. А што гэта такое? Ці можна, ізноў жа, дапытаю, распавесці? Як гэта? Проста для мяне, як для чалавека ўвогуле не вельмі рэлігійнага, гэта, рэальна цікава. У чым яна заключаецца? Ведаеце, по чарзе. Зараз я ў Польшчы прабываю, пакуль праходжу карантын, знаходжуся у паўднёвай частцы Польшчы, гэта Слёнск, калі геаграфічна браць. Вось, пасля у сваіх сяброў, пасля як карантын адбуду, будзе больш дакладна вырашана, дзе я буду таксама маліцца, у які храм я наведаваць буду. Гэта па чарзе ўсё будзе вырашацца паступова. А моя таксама пастырская дзейнасць, гэта адна з асноўных дзейнасцю. Гэта ёсць таксама і прапаведаванне перадусім. Вось. Так склалася, такая воля лёсу была, што я працаваў у Расонах. Расонах гэта невялічкая мясцовасць на паўночнай Беларусі. Але каб як мага больш людзей магло чуць Божае Слова, я ж, вядома, прапаведаваю таксама і на прасторах інтэрнэта, між іншым выкарыстоўваючы магчымасці Ютуба, будучы рэдактарам канала свайго. І гэтых слухачоў на Ютуб-канале з кожным разам усё больш і значна больш, чым у Расонах. У раёне расонскім няма столькі жыхароў,
колькі ёсць подписчикаў на маім YouTube канале. І вось моя пастырская дзейнасць гэта прапаведаванне Божага слова. Калі казаць больш такімі ужываць такую светскую рыторыку і быць верным документам касцёла каталіцкага, то між іншым пастырская дзейнасць касцёла гэта, як кажа сацыяльнае вучэнне касцёла, гэта бараніць правы чалавека, прапаведаваць іх, а там, дзе яны парушаюцца, таксама вось гэтыя правы бараніць. Вось. І гэта сапраўды, калі вось на светскай мове можна казаць так, но па-багаслоўску гэта ёсць прапаведаванне каштоўнасцяў Евангелія, бо, вядома, правы чалавека, яны ёсць важныя для касцёла, таму, што для касцёла вельмі важны сам чалавек, ягоная годнасць. А у хрысціянстве годнасць чалавека ўжо узвялічана так, што чалавек роўны ёсць Богу, ён маюць Хрыста як брата, а Бог ёсць як айцец. І вось гэта ёсць крыніца годнасці, ну і выходзіць правы таксама чалавека. А таму я далей на канале прапаведую каштоўнасці Евангелія, справядлівасць, праўду, свабоду. Вось. І гэта ёсць моя дзейнасць асноўная пастырская. Спадар Вячеслаў, дзіўлюся вашай сціпласці, распавядаючы пра тое, што у вас ёсць YouTube-канал і вы вядзеце пропаведзі праз яго, распаўсюджваеце Божае Слова, вы ніводнага разу не назвалі яго. Як яго знайсці, як на яго падпісацца, як ён называецца? Ну, давайте ўжо... Канал аднайменны называецца «Ксёндз Барок». Ксёндз Барок. Я хотел заниматься рекламой у вас на YouTube, у нас на YouTube. Так это и працуе. Так это и працуе. На одном YouTube-канале. Ксёндз Барок. Так. Сябры, калі вы зацікаўлены у тым, каб глыбей разумець рэлігію, ну, я так думаю, прыватнасці каталіцтва, але на канале спадара Вячеслава Барка там шмат вядзецца, я так разумею, пра правы чалавека, і увогуле абмяркоўваюцца надзённыя рэчы, то Ксёндз Барок вам туды. Все, хвілінка рекламы скончана. Цяпер давайте пра таксама надзённая і сур'ёзная. Вось гэта адміністрацыйная справа, пра якую вы даведаліся, якую на вас пачыналі ці пачалі ўжо, там складана сказаць. Як вы думаеце, гэта нешта сістэмнае? Ну вось гэта канкрэтна ціск на вас як на актыўнага беларуса, бо ўсе ведаюць, што вы ўжо былі за кратамі, ўжо падвяргаліся адміністрацыйнаму арышту на 10 сутак у снежні, да, і вось ізноў. Ці гэта ўсё ж такі абсалютна хаатычныя нейкія дзеянні органаў, нешта трапіліся на вочы, там не ведаю што, і яны вырашылі яшчэ адну справу як бы укаціць? Ведаеце, ну, хаатычна, то я не сказаў бы, што это хаатычна ёсць. Гэта, напэўна, спланавана, ёсць нейкія сцэнарысты, хтосьці гэтым курыруе, таму што калі праводзіўся сам адміністратыўны працэс сонскім Раус, маёрам Перапечкінам, ну, то ён не прымаў рашэнне самастойна, ён увесь час кансультаваўся, не ведаю з кім, ну, вось, ну, але ўвесь час кансультацыі адбываліся, ну, а таму, калі вось маёр не можа самастойна рашэнне прымаць, ну, то, конечно, гэта відавочна ёсць тое, што хтосьці стаіць вышэй і курыруе гэтую справу. Ці гэта адмыслова нагонка на мяне, то я таксама не думаю, што гэта адмыслова на мяне, таму што, ведаеце, ўсё ж такі, як бы не было, у Беларусі ёсць шмат прапаведнікаў, шмат ёсць святароў, каталіцкіх, праваслаўных, пратэстанцкіх, якія прапаведуюць слова і не горш робяць гэта, чым я. Можа, не ўсе выкарыстоўваюць магчымасці Ютуба, гэта так, вось, шкода, конечно. Але, што тычыцца сваіх манастыроў, храмаў, амвонаў і магчымасцяў, ёсць, ведаеце, я не ёсць унікальны ў гэтым, што я прапаведую. Гэтых святароў сапраўды шмат. І шмат святароў ёсць тых, которые церпяць
ціск з боку улады толькі за тое, што яны прапаведуюць слова Божие. Да? А таму сказаць, што гэта было нагонка асабіста толькі на Барка, то я не магу гэтага сказаць. А магчыма, зноў так сталася, што стаўся разменнай манетай паміж дамоўленасцямі кагосьці, можа хтосьці не датрымаў сваіх дамоўленасцяў, і таму была такая адместка ўлады, калі так, то мы вам пакажам, што можам зрабіць з святарамі. А Барок трапіўся як той, хто заўсёды вінаваты у вачах гэтай улады. І згодна з легендай адміністратыўнага працэса, так як матэрыялы там агучаныя былі майорам, які прадстаўляў інфармацыю, адбывалася справа так, што у нейкім часе супрацоўнік абласнога УВД у Віцебску, я не памятаю прозвішча, імя і чым, але дакладна ён убачыў на маім YouTube-канале фотаздымак, і ён вырашыў, калі гэты фотаздымак ёсць у мяне на канале, то гэта я яго зрабіў сам. Калі зрабіў сам, то я зарганізаваў акцыю. Недоўга думаючы, ён гэта звязаў чамусьці з гарадком, таму што ў гарадку ў гэты час адпачывала каталіцкая моладзь, дзеці з Віцебска, разам з адной манахіняй каталіцкай. І я з імі я гэтых дзяцей з большасці хіба што ведаю, которые былі ў Віцебску, таму што я раней у Віцебску працаваў. Можа, так склалі пасьянс, што я зрабіў гэтыя фотаздымкі з гэтымі дзяцьмі. Больш того. Прабачце, Вячеслав, прабачце, пераб'ю вас. Проста цяпер на канале на нашым на YouTube, дзе ідзе гэтая трансляцыя, Ганна Федаронак піша: гэта былі мае фотаздымкі з польскай мяжы, баброўнікі, і дзеці былі за мяжой. Там моя дачка і дзеці сям'і Канавалавых. То бок да вас, у прынцыпе, гэтыя фотаздымкі чалавек сведчыць. Я не чакаў, канешне, што такая будзе рэакцыя хвіліну ў хвіліну, да? Але рэальна чалавек піша, што да вас гэтыя фотаздымкі не мелі проста ніякага дачынення. Дзякую вам, вялікі спадарыня Ганна. Дарэчы, нагадваю, што гэта стрым, можна задаваць пытанні, просто цяпер выказваць словы падтрымкі, і не толькі словы падтрымкі, а просто пісаць тое, што вы думаеце, тое, што цэнзурна, мы будзем трансляваць у эфір, будзем задаваць пытанні спадару Вячеславу. Маё лірычнае адступленне скончылася. Яшчэ раз прабачце, што перабіў, і мы спыніліся на гэтым адміністрацыйным працэсе. Крыху дзіўным. Да, удакладненне добрае, слушнае, бачыце, і гэта інфармацыя, которая была зараз агучана, яна была вядома для ўсіх карыстальнікаў інтэрнэта, яна была ў адкрытым доступе значна раней. Якім выпадку гэта інфармацыя была ўжо вядома да таго моманту, пакуль да таго ж моманту, пасля чаго гарадоцкая прокуратура у рамках гэтага адміністратыўнага працэсу 1 ліпеня наклала таксама такія, выдала санкцыі, каб наведаць усе будынкі, з якімі звязаны я, дзе я зарэгістраваны, дзе жыву, дзе працую, дзе прапаведую, таксама касцёл, у якім я малюся, каб наведаць гэтыя будынкі і зрабіць там агляд і арыштаваць усю тэхніку, тэлефоны і кампутары. Бачыце, з аднаго боку усе ведаюць, што гэты фотаздымкі не рабіў Барок, што гэтыя дзеці не жывуць у Беларусі. Ёсць вядома ўжо дакладна вядома, чые гэтыя дзеці, імёны, дзе яны жывуць, хто рабіў фотаздымкі, не? Але гэта ўладам не перашкаджае ўсё ж такі мець перакананне, што Барок вінаваты. І так адбывалася, што ў нядзелю, калі адміністратыўны працэс праводзіўся ў нядзелю гэтую, о 12 гадзіне ён там пачаўся, я быў азнаёмлены з санкцыямі прокурора з гарадка, і яны хацелі абрабаваць мяне, забраць маю маёмасць, хоць я лічу, што няма на гэтага ніякіх падстаў. Калі ёсць вядома дакладныя факты публічна, у прасторы публічнай, інтэрнэтнай, што хто зрабіў фотаздымкі, а ўсё ж такі прапісваць гэта Барку, то гэта як бы крыху несправядліва, згадзіцеся. Але так склала.
да, але так склалася, што яны хоць намеры мелі і увайсці ў касцёл і забраць усё, да, но але Бог меў іншыя планы. Як высветлілася пазней, прокурор у гарадку не быў у стане адпаведным чынам напісаць санкцыю. Ён проста пераблытаў адрас касцёла. Магчыма, проста гэты прокурор таксама хацеў дапамагчы ксяндзу. Вось, калі так, то Бог яму адудзячыць, і Бог скажаць яму дзякуй за тое, што ён зрабіў такі шабатаж і не паслухаўся тых, хто загадаў яму вось гэтую санкцыю пісаць. Вось. Я за яго таксама малюся, што вось вольны ці нявольны, але гэты чалавек, прокурор, зрабіў вельмі добрую справу і дапамог мне. Вось. Ну, а як быў неправільна напісаны адрас, як яны напісалі у санкцыі Садовая 19, а парафіяльны дом зарэгістрыраваны па адресу Садовая 19-2, а касцёл Садовая 19-1, вось, а Садовая 19 нема хіба што такога будынка ўвогуле. Вось, ну, то, безумоўна, я сказаў, што шаноўныя, слухайце прокурора і ідзіце дакладна туды, куды вас прокурор паслаў. А ў сувязі з тым, што паслаў ён вас... Да, і зноў жа пераб'ю вас, Петр Вячеслав. Як я разумею, ператрус у храме і ў парафіяльным будынку не адбыўся толькі таму, што ў гэтай прокурорскай паперы, пастанове, не ведаю, як яна там называлася дакладна, быў указаны недакладны адрас. Так, недакладны адрас. Іначай бы ператрэслі храм. Да, но гэта, ведаеце, тут для аб'ектыўнасці трэба сказаць, што гэта не быў ператрус, да, а не толькі гэта быў агляд. Вось гэта як бы крыху розныя назвы. Яны і рабіўшы агляд у іншым будынку, на школьнай 3А, там, дзе зарэгістрыраваны я, да, там, дзе жыў здаўна, вот, і яны сапраўды рабілі, і панятыя былі, але рабілі толькі агляд. Яны не маглі адчыніць шафаў, не поркаліся ў сумках, але толькі тое, што звонку маглі убачыць, тое яны глядзелі. Вось. Ну, і да, сапраўды, а у касцёле гэтага агляду яны не змаглі зрабіць. Вот. Да, конечно, цікава ўсё гэта, і ну, все роўна прысутнасць сілавікоў у касцёле так ці інакш, мне здаецца, справа надзвычайная, і вось вельмі цікавая гісторыя пра тое, як ну, нейкім цудам, наўрад ці ўсё ж такі, я не схільны верыць, што гэта было зроблена неяк спецыяльна, але схільны верыць, што гэта ўсё ж такі нейкі цуд, і касцёл абараніўся вось ад такого умяшальніцтва. Бог бараніў. Слухайце, ну не магу не спытацца, вось ужо зразумела, што ксёндз Барок, як кажуць, на алоўку, да, калі трэба адшукаць вінаватага ў чым-небудзь каталіка, абвінаваціць у чым-небудзь каго-небудзь з прадстаўнікоў каталіцкай веры, то ідуць да тых, хто ўжо ў нечым заўважаны, і, значыцца, ім чыняць нейкія перашкоды, і супраць іх пачынаюць нейкія справы. А вось ці ёсць гэтае ўсё здарэнне наступствам нейкай агульнай сітуацыі ў Беларусі. Бо стасункі ўлады з каталіцтвам апошнім часам, канешне, не тое, каб складаюцца добра, увесь час нейкія ўзаемныя прэтэнзіі, на нейкія кароткія перыяды быццам бы заключаецца, ну, такое, карыстаючыся ваеннай вайсковай тэрміналогіяй, перамір'е, але пасля ізноў выяўляецца, што нехта нечым незадаволены з боку ўладаў, і ізноў гучаць нейкія папрокі, і пачынаюцца нейкія адміністрацыйныя справы. Як вы лічыце, ці ёсць сёння з боку ўладаў нейкая спроба прыціснуць, паставіць на месца беларускіх каталікоў? Вось гэта сістэмна? Да, хіба што ўсё ж такі трэба заўважыць тое, што улада сёння шукае ворагаў. Вось. Ну і яны бачаць ворагаў у кожным, хто кажуць праўду.
Вось гэта як бы это надумана. Насамрэч касцёл каталіцкі не з'яўляецца ворагам улады. Касцёл не можа быць у прынцыпе ворагам улады. Касцёл ніколі не выступаў супраць улады і не выступае супраць улады. Касцёл толькі заўсёды даваў і дае маральную ацэнку дзеянням улады і той палітыкі, которую яны праводзяць. Але гэта прамы абавязак касцёла. І вось калі улада бачыць у касцёле ворага, то гэта значыць, што ўлада робіць штосьці недобрае, таму што яны баяцца пачуць праўду. Вось, але ж касцёл, ён не можа быць ворагам, таму што касцёл ніколі не змагаўся з уладай і не будзе гэта рабіць. Вось, але маральную ацэнку даваць будзе. Касцёл змагаецца з тым злом, якое ёсць. Ну і так вось склалася ў сувязі з тым, калі вось улады бачаць у касцёле ворага, то гэта значыць, улада робіць штосьці недобрае. І відавочна гэта ёсць той крызіс, які ёсць у Беларусі, грамадска-палітычны. У гэтым крызісе перадусім вінаваты сённяшняя ўлада, ніхто іншы. Ні там знешнія сілы, ні касцёл, ні прапаведнікі, тым больш ні ксёндз барок, але толькі рэжым сам вінаваты ў гэтым. Вось, я аднойчы казаў на сваім YouTube-канале, калі вось рэжым хоча пабачыць свайго галоўнага ворага, і той, хто шукае ворагаў, няхай стануць перад люстэркам, яны ўбачуць, хто ёсць іхным ворагам. Ворагам яны ёсць самі для сябе. Як толькі пакаюцца, памяняюць жыццё, то будзе ўсё інакш. Але пакуль няма гэтага пакаяння, то да, яны шукаюць вось хто можа быць гэтым ворагам для іх. Ну і таму вось складваецца такая тэндэнцыя, на жаль, што касцёл увасабляецца як вораг. Вельмі цікава, спадар Вячеслав, тое, што вы кажаце, цалкам можна прымяніць да журналістаў. То бок, калі слова «касцёл» вось, у вашым адказе на маё пытанне памяняць на СМІ, медыа, прэса, да, то, ў прынцыпе, незалежныя журналісты, якія таксама распавядаюць проста пра тое, што адбываецца, абвяшчаюцца чамусьці ворагамі беларускіх уладаў, тымі людзьмі, праз якіх менавіта робяцца нейкія праблемы, расце напружанасць у грамадстве і гэтак далей. Хаця, канешне, кожнаму, хто мае розум, хто думае сваёй галавой, зразумела, што гэта не так. І калі журналіст проста распавядае, што ёсць, праблема не ў тым, што журналіст пра гэта распавядае. Праблема ў тым, што існуюць такія з'явы у грамадстве, якія вось так рэзаніруюць з тым, што думаюць і кажуць людзі. А калі людзі ідуць у касцёл, у тым ліку і дзеля таго, каб зразумець, што адбываецца і як да гэтага ставіцца, і што добра, што дрэнна, што дабро, а што зло, як і ксяндзы, і праваслаўныя святары, і пратэстанты, як яны могуць пазбягаць гэтых тэм у сваіх пропаведзях і у тым, пра што яны размаўляюць з людзьмі. Ну, натуральна, ніяк. Ну і вось утвараецца так, што крызіс у стасунках улады і рэлігійных інстытуцый і іншых сацыяльных інстытуцый у нашым грамадстве. Вось скажыце яшчэ, вось цікава мне вельмі, рознае стаўленне, мне здаецца, да святароў у праваслаўнай і ў каталіцкай царкве, якія выкарыстоўваюць інтэрнэт у сваёй працы. Да? Давайте не будзем параўноўваць нейкім чынам, ну, але вось вас за гэта хутчэй хваляць, заахвочваюць, ці ўсё ж таки кажуць, вось інтэрнэт, выхад на вельмі-вельмі вялікую аўдыторыю, будьце там больш асцярожным, больш думайце пра тое, што вы кажаце, спадар Вячеслав. Вось як гэта адбываецца у вас з вамі? Мне не было ніякіх афіцыйных папярэджанняў, мяне не меў я наганы за тое, што я выкарыстоўваю інтэрнэт. А калі улічваць агульную тэндэнцыю касцёла, які ўсё ж такі афіцыйна касцёл заахвочвае выкарыстоўваць таксама сродкі масавай
інфармацыі, ёсць шмат дакументаў адносна гэтага, што трэба выкарыстоўваць СМІ, трэба выкарыстоўваць інтэрнэт таксама ў гэтай пастырскай дзейнасці. Вось, то я лічу, што ў хуткім часе я атрымаю ліст удзячнасці ад майго кіраўніцтва, што я гэта раблю. Вось, а афіцыйнага папярэджання ніякага я просто, у прынцыпе, не мог атрымаць, таму што гэта ўсё ж такі глядзіцца добра. Ну, а прыватна, хто як ацэньваюць, гэта ўжо прыватная справа, можа быць, кожнага, і асабіста могуць мець розныя думкі і ацэнкі. Я пра гэта не буду казаць. То бок, наадварот, ёсць інструкцыі, як мага шырэй выкарыстоўваць гэтыя сучасныя сродкі. Так, безумоўна, нават цяперашні папа Францішак, ён таксама казаў аб тым некалькі разоў, выказваўся, што трэба выкарыстоўваць сродкі масавай інфармацыі. А таму мы, канешне, святары павінны быць прысутнымі і ў інтэрнэце таксама, і гэта добра, калі ёсць у інтэрнэце інфармацыя. Ну, таму што чалавек жыве у СМІ, у гэтай электроннай ну так, чалавек са смартфонам у руках сёння жыве, безумоўна. Да, а касцёл павінен выходзіць да чалавека. А таму я не мог зачыніцца ў расонах, толькі маліцца толькі з тымі некалькі дзесяткамі людзей. Я павінен быў выйсці, будучы святаром, я павінен чалавека шукаць. Но, а дзякуй Богу, што ёсць інтэрнэт, што ёсць YouTube, дзякуючы гэтым сродкам я мог знаходзіць тых людзей, якія хацелі слухаць і Слова Божие і разважаць разам са мной пра хрысціянства ў сучасным свеце. Так што гэта добрая справа. Спадар Вячеслав, шмат словаў падзякі вам у каментарах. Бачу, Барка ставлю лайк. Але ёсць і пытанне, навошта палітызаваць у нас ўсё і ўся, навошта баламуціць спакой нашых канфесій. Як вы лічыце, ці можна было святару абыходзіць ўсё ж такі нейкім чынам вось гэтыя пытанні таго, што адбывалася падчас электаральнай кампаніі і пасля? Можна ж было, відаць, пропаведзі пра нешта іншае чытаць, да? Пра нешта іншае размаўляць з людзьмі. І ну, вось, я крыху ізноў жа не разумею гэтага пытання. Ніхто ж, ні журналісты, ні святары не заклікалі людзей да нейкіх дзеянняў падчас сваіх выступаў, да? Вось, што значыць у такім выпадку баламуціць, да? То бок выказваць нейкую іншую думку, сваю пазіцыю. Ну, навошта? Таму што так ёсць. Вось, ну, да майго пытання, да, ці можна было абыходзіць гэта ўсё падчас пропаведзяў? Чалавек вольны, чалавек можа усё. Як маеце свабоду дадзеную ад Бога, чалавек вольны. Хоча выказвацца, можа выказвацца. Хоча прамаўчаць, можа прамаўчаць. І, канешне, можна прамаўчаць. А з адным але. Калі ты, будучы святаром, не заўважаеш чалавека, які церпіць, ты губляеш сваю чалавечнасць. Гэта такі маленькая дробязь. Не бачыш чалавека побач, ты сам губляеш сваю чалавечнасць. Каб быць чалавекам у паўнаце, ты павінен заўважыць чалавека, які ёсць побач, але не таго чалавека, рука якога цябе корміць, але таго чалавека, рука якога патрабуе тваёй дапамогі і рукі дапамогі. Вось таго чалавека. А таму я не перастану паўтараць, да, я не маю праблем з тым, што хтосьці ідзе да прадстаўнікоў улады, кажа, што за іх маліцца трэба. Маліцеся. Я нават не маю прэтэнзій да тых, калі хтосьці ідзе да амоўна, частуе тортамі. Рабіце, маліцеся, да? Гэта ўсё яшчэ окей, да? Але калі пры ўсім гэтым ты мэтанакіравана не заўважаеш збітага, пакалечанага, абрабаванага, пакрыўджанага, забітага, ты ўжо не чалавек. Колькі ты можаш казаць прыгожых слоў і так далей, колькі ты там не кажы пра Бога, як ты молішся, што не трэба лезть у палітыку, ты проста перастаеш быць чалавекам. Кропка. Вось гэта
здольнасць убачыць насілле над іншым чалавекам, вот гэта ёсць тая межа нашай прыватнай чалавечнасці. Праз маўчанне мы не толькі здраджваем Бога, але праз маўчанне на насілле і пра апрабацыю вось гэтага гвалту мы губляем чалавека унутры нас. А так можна рабіць. Хочаш маўчаць, маўчы. Ну, але толькі згадзіся з тым, што ты ўжо не чалавек. Вось. Як маўчыш, ты просто, ну да, ты яшчэ нейкая істота. Можа, ты яшчэ нейкая думаючая, можа, штосьці там у цябе ёсць. Ты просто не чалавек, да. Вось. І ўсё толькі. Вось такая маленькая ты дробязь. Ну, а пра пытанне вось баламуціць і навошта лезть у палітыку, ведаеце, гэта такое пытанне, дзе трэба просто спытаць у чалавека, што ён мае на ўвазе, як вы кажаце, пра баламуціць, і што ўвогуле ён мае на ўвазе пра палітыку. Калі я прапаведую Слова Божае, я не прэтэндую заняць уладу. Я не прыналежу да ніводнай палітычнай партыі. Я не маю ніякіх палітычных заклікаў. Я толькі прапаведую Слова Божае. Для мяне не важна, як будзе называцца наш будучы прэзідэнт, якое прозвішча ён будзе мець. Для мяне гэта абсалютна не ёсць важна. Для мяне важна, каб той, каго народ выбераць, хто стане прэзідэнтам, каб ён трымаўся каштоўнасцяў Евангелія. І каб наша грамадства беларускае, наша грамадства будучыні, да, будавалася таксама на прынцыпах Евангелія. Як будзе гэта, то ўсё окей, да? А якое будзе прозвішча, для мяне гэта, ну, не важна. Вось. Больше таго, я настолькі не лезу. Я вас чую добра, спадару Вячеслав. Окей. То тады будзем працягваць. Вось. То я настолькі не лезу ў палітыку, што калі б нават выбралі сучасную ўладу, да? Вось. І калі б сказалі, што ўсё, будзем жыць без закону, будзем адзін аднаго біць, гвалціць, але калі гэта было б усё па-чэснаму, да? Было б гэта па-чэснаму, так не было б праблем. Але праблема ёсць у тым, што вось сфальсіфіцыравалі выбары, да? І хочуць гэта выдаць за праўду. А вось у гэтым ёсць ужо праблема. Я вас пераб'ю, спадар Вячеслав, вы найхутчэй выключылі відэа у тэлефоне, і таму зніклі з нашай трансляцыі. І таму на апошніх вашых словах людзі бачылі мяне, але чулі вас. Алло? І мы вас чуем па-ранейшаму, чуем, але не бачым. Трэба ўключыць відэо. Бачце, зараз... Там недзе ўнізе, вось відэа выключылася нейкім чынам. Вось, я вас, на жаль, зараз чую зусім слаба. Вось, магчыма, што зараз будзе сувязь ізноў. Але мы вас чуем вельмі добра. Ну, пакуль у нас такая тэхнічная замінка, вось ізноў спадар Вячеслав з'явіўся. Скажу, што, па-першае, 450 чалавек глядзіць наш стрым. Па-другое, ёсць яшчэ пытанні ад нашых гледачоў. Ці чуеце мяне, спадар Вячеслав? Мы вас бачым, бачылі. Нейкія тэхнічныя перашкоды. Ну што, будзем тады глядзець на мяне, але мы вас вельмі добра чуем. І паспрабуем просто гаварыць. Так, пытанні задаюцца, у прынцыпе, вам, канешне, ў нашым канале. Тады давайце вельмі хутка на іх адкажам. Вось. І першае, гэта, канешне, ці плануеце вы вяртацца ў Беларусь, як хутка, ці адчуваеце вы пагрозу крымінальнага пераследу ў Беларусі? Ведаеце, я не дачуў пытання. Ці плануеце вы, спадар Вячеслав, вяртацца ў Беларусь, як хутка? Ці буду я вяртацца ў Беларусь? І ці ёсць небяспека крымінальнага пераследу? Небяспека пераследу сапраўды існуе. Я яшчэ раз кажу, што я не планаваў з Беларусі з'язджаць. Вось. Гэты з'езд мой быў вымушаны. Патрактаваны быў тым, што я не бачыў сэнсу заставацца на Беларусі без свайго апаратуры. Гэта для мяне такая сацыяльная смерць, якая пазбаўляла мяне магчымасці прапаведаваць.
і згубіліся б усе кантакты майго асяроддзя, усе доступы да маіх сетак таксама, да YouTube-канала, а таму я выбраў ўсё ж такі магчымасць прапаведаваць далей. Як я падрыхтуюся да таго моманту, калі буду здольны мець і доступы да свайго YouTube-канала і ведаць паролі, ў любы момант увайсці ў гэты аккаунт з іншых магчымасцяў, і без свайго гэтага жалеза, якога ў мяне могуць забраць у любы момант, і я сапраўды разглядаю гэту магчымасць вярнуцца на Беларусь. Чаму? Таму што я не зрабіў нічога кепскага, я не крыміналіст, у мяне няма ніякіх злачынстваў за мной, а таму ўсё ж таки я разглядаю вельмі сур'ёзна гэты варыянт, як і карантын адбуду, і выканую тыя абавязкі, якія тут вымушаны выканаць зараз у Польшчы, я тады вярнуся на радзіму. Дзякуй вялікі за адказ. Яшчэ одно пытанне. Наколькі каталіцкая царква ў Беларусі залежная ад дзяржавы, на вашу думку? Пытанне такое вельмі сур'ёзнае і грунтоўнае. І найхутчэй пасля адказу на яго мы ўжо скончым наш стрым. Калі, сябры, у вас ёсць яшчэ пытанне, задавайце. Але уже не будзем цягнуць, як кажуць, кота за хвост. Калі мы спадара Вячеслава не бачым, то гэта крыху некамфортна, канешне. Пытанне, наколькі царква залежная? Наколькі царква залежная ад беларускай дзяржавы ў Беларусі? Ведаеце, тут, калі казаць пра касцёл каталіцкі, то гэта залежнасць вельмі умоўная, вельмі адносная. Усё ж таки касцёл ёсць незалежнай інстытуцыяй. Так складваецца, што касцёл і дзяржава у нас раздзеленыя, больш за тое ніякіх пагадненняў сёння паміж касцёлам і уладай няма. І касцёл, што праўда, маюць пэўныя прывілеі, як кожныя іншыя рэлігійныя арганізацыі, супольнасць у Беларусі з матэрыяльнага пункту гледжання, хаця бы там і пэўныя ільготы на электрычнасць, на газ. Касцёл плоціць падаткі за зямлю, але гэта кожная іншая рэлігійная арганізацыя таксама мае такія прывілеі. Гэта ёсць пэўная такая залежнасць, што дзяржава можа пазбавіць гэтых ільготаў. Але калі затрымацца глыбей над гэтым пытаннем, наколькі гэта праблема могла б быць для касцёла каталіцкага, тут трэба ўсё ж таки думаць у такім рэчышчы, што там, дзе ёсць ільготы, то там заўсёды ёсць пэўная недасказанасць. А таму, калі і пазбавіцца гэтых ільготаў касцёл, але з іншага боку будзе нармальна развівацца дзяржава, і рэлігійныя арганізацыі не будуць мець абмежаванняў у дзейнасці з боку дзяржавы і будуць абмежаваныя толькі выкананнем заканадаўства Рэспублікі Беларусь, то тады касцёл не згубіцца нічога абсалютна. Касцёл утрымае свае храмы, касцёл арганізацыя, якая утрымоўваецца на ахвяраванні вернікаў сваіх, а таму вернікі заўсёды утрымаюць свае храмы. У гэтым не будзе ніякіх праблем, абы толькі каб касцёл не быў абмежаваны з боку дзяржавы іншымі нейкімі патрабаваннямі, якія б не адпавядалі заканадаўству Рэспублікі Беларусь. Дзяржава не можа ўплываць на касцёл, як бы там ні было. Біскупаў выбірае не ўрад Беларусі, але толькі біскупаў зацвярджае Ватыкан, выбірае рускі папа, вызначае біскупаў. І касцёл ёсць незалежны і самастойны.
Што ж, сэнс адказу ў тым, што просто, ну, тут уже і гук быў крыху дрэнны, перакажу каротка. Сэнс адказу быў у тым, што касцёл, як і кожная рэлігійная арганізацыя ў Беларусі, карыстаецца пэўнымі льготамі. Ну, Вячеслав згадаў льготу на там аплату электрычнасці, нейкія земельныя падаткі, мне здаецца, таксама ёсць. Але нават калі яны знікнуць, вернікі утрымаюць свае храмы, і галоўнае, каб у Беларусі у дачыненні і да касцёлаў, і да цэркваў, і для іншых рэлігійных арганізацый, структур выконвалася проста тое заканадаўства, якое ў дадзены момант ёсць. Заканадаўства, якое забяспечвае свабоду рэлігій, і гаспадарчае заканадаўства, каб без нейкіх выняткаў і перашкодаў у дачыненні нечага канкрэтнага выконвалася. Спадар Вячеслав, дзякую вам вялікі за тое, што пагадзіліся паўдзельнічаць у стрыме Еўрарадыё. На жаль, не бачым вас цяпер, але ведаем, што вы недзе побач, няхай сабе і, можа, геаграфічна не зусім побач, але недзе тут, недзе побач разам з намі, і вашыя словы, якія мы пачулі, яны таксама недзе разам з намі побач. Мушу з вами развітацца на гэтым. Зычу... Дзякуй вам, дзякуй, калі чуеце, то вельмі ўдзячны за размову. Так, чуем. Зычу удачы, зычу найхутчэй, як мага хутчэй і як мага часцей вярнуцца на YouTube у свой канал і несці далей Слова Божае вернікам. Я думаю, што людзям сёння яно вельмі і вельмі патрэбнае як арыенцір і як падтрымка. Да пабачэння, спадар Вячеслав. Павел Свердлоў. Всего добрага. Павел Свердлоў працаваў з боку Еўрарадыё ў гэтым стрыме. Калі ўсё будзе добра, пачуемся.